хтосьці можа загінула, яго засталіся дзеці. Ну так што, гэта можна сказаць, што гэта нашчадак труслівого боязліўца, калі чалавек загінуў у баю. Гэта сістэма прыніжае чалавека. А калі чалавек просто прыціснуты, зарабляе копейкі, думае толькі пра калбасу, якая тут нацыянальная ідэя? Калі там твои продкі воевали, мои продкі статуты писали. Народная мудрасць: против лома няма прыёма, акрамя другого лома, так? Не далі взять народу гэты лом. І гэта не кепская якасць, што людзі хацелі мірна. Ну, гэта кідышка нагаварыў штосьці там из себе. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, у студыі з вами я, Зміцер Лукашук, а сённяшнюю ідэю мы будзем, прабачце за гэтае слово, намацваць разам з маім госцем, дэсантнік, сустваральнік паспалітага рушання. І на сёння, на той момант, калі мы записываем гэтую праграму, ён сябра выбарчага спісу у каардынацыйную раду «Воля», Сяржук Кідышка. Ну, вось такая невялікая рэкламная пауза, умоўна кажучы. Ну, гэта такая на момант працуе, таму што праграма-то наша вечная, і калі там праз 10 гадоў будуць глядзець і асэнсоўваць тую нацыянальную ідэю, якую мы сфармулюем па выніку нашай размовы з Сяржуком, што за выбары, што за каардынацыйная рада, а ідэя вечная. Але, спадар Сяржук, а яна Вітаю вас, Зміцер. Вітаю, паважаныя беларусы. Жыве Беларусь. Вот, правильно. Трэба браць у свае руки, а то я тут на сваёй хвалі ўжо нават не даў магчымасць чалавеку прывітацца, а ўжо тут адразу накінуўся з патрабаваннем розных фармулёвак. Наконт фармулёвак. А ці патрэбная нам нацыянальная ідэя? Можа быць, час ужо такі. Глядзіце, усе там фармаваліся як нацыі у 18-19 стагоддзі, ну, у крайнім выпадку пачатак 20-го. Сёння ўжо 21 стагоддзе. Ну, можа, і не трэба нам гэтага нічога. Ну, ёсць такое меркаванне, што беларусы спазніліся, што навокал глобалізацыя, і можа не патрэбна, а навошта нам, альбо давайте пераскочым адразу кудысьці там далей, пад весь сусвет. Но так же не бывае. В жыцці все мусіць быць арганічна. Вось, напрыклад, мы все выйшлі з таго ж самого Савецкого Саюза. І вось прыхільнікі, напрыклад, Савецкого Саюза кажуць, што вось паглядзіце, пры Сталіне была такая індустрыялізацыя і гэтак далей, краіна перескочыла там кудысьці. Пасля, калі пачынаем разбіраць, як гісторыкі, як калі скрываюць архівы, мы бачым, што гэты, так бы мовіць, скачок был дзякуючым вялікім мільёнам ахвяраў, так? Вось, дзякуючым загубленаму сялянству, раскулачанаму. І то бок мы бачым, што гэты скачок, якім-то ганаряцца прыхільнікі рускага света і там альбо савецкай гэтай спадчыны, ён не ёсць чымсьці арганічным, не ёсць чымсьці паступовым. І таму наша грамадства, я да чаго веду, што мы не можам проста адмовіцца ці пераскочыць. Мы мусім сфармавацца, як і нашы суседзі, як і ввогуле грамадства побач з намі. І таму вось гэта нацыянальнае фармаванне, гэта абавязковая такая прыступка, без якой мы не можам абысціся. А калі мы все ж таки пад вынікам, пад уплывам нейкіх чыннікаў адыдзем ад гэтага, абыдземся, то мы просто знікнем як беларусы, як нацыя. Мы застанемся народам. Вось. А народ і нацыя гэта зусім розныя рэчы, вы гэта ведаеце. Ведаеце, у мяне неяк была спрэчка прычым с нашымі, з такімі беларусацэнтрычнымі людзьмі у праграме. Мне таксама не падабаецца Жені Сугак, і там мне сказалі, але там, ведаеце, вот вы тут кажаце, мы ж не можам пераскочыць, а там быў другі аргумент, а у нас свае шляхі, і мы не пераскочым, а мы кратовымі норамі под низом, вот так вот раз, и вы вышли на уже той момент, калі вот, ну, как бы уже и не трэба ніякіх там нацый, нацыянальных пытанняў, кажуць. Ну, вот, глядзіце, раней-то нацыянальнае фармаванне, гэта нацыянальныя дзяржавы, а зараз-то мы ў перыяд, калі Еўрасаюз, той же самы, на тэрыторыі якога мы знаходзімся, калі краіны адмаўляюцца аднаго са складнікаў, вось гэтых, што вызначаюць нацыянальнае нейкае будаўніцтва, ад межаў. Дзяржаўных межаў, іх няма. То есть вот ідзе расфармаванне, нават уже пост-постмадэрн.
Я разумею, вы нават як у песні Вольского, мы там жыхары падземнай краіны, вось такая логіка. Ну глядзіце, ну добра, межы змяняюцца, але ж этнічны складнік. Давайте вернемся на 100 гадоў таму на перыяд заснавання Беларускай Народнай Рэспублікі БНР. БНР было абвешчана ў межах этнічнага рассялення беларусаў, а этнічнае рассяленне гэта мова, традыцыі, культура. Ну вось вам, ну нават пасля былі перекроены гэты межы, расійская імперія адхапала себе велізарны кавалак беларускіх тэрыторый, а насельніцтва засталося, мова, традыцыі, культура засталося. Іншае пытанне, што пад уздзеяннем такіх большых гульцоў, як, напрыклад, Расія, адбываецца дэградацыя мясцовага насельніцтва, таму што забываецца мова, забываецца традыцыі, ну гэта іншае, гэта папросту дэградацыя. Ну мы ж не збіраемся дэградаваць, як беларусы, мы же хочам развівацца. Тут, дарэчы, пытанне аб тым, напрыклад, ёсць бок беларусаў часта крытыка такая, што вось глядзіце, напрыклад, украінскую абшчыну бачна там дзесьці в эміграцыі, там в Амерыкі, там рускую, а беларусаў няма, беларусы размываюцца. Вось это пра што вы кажаце, мы возьмем, выйдзем там і размыемся. Ну так тое, што мы размываемся, растваряемся дзесьці у іншых краях, это паказчык нашай высокай культуры як нацыі. Мы нічым не адрозніваемся ад развою, бачите, уже по полонизму все ж таки сказывается 4 гады уже у Польши, от развіцця культуры мясцового насельніцтва, і таму паказчык таго нашага гэта, ну, як бы высокая культура, высокі ўзровень адукацыі. Крыху я заблытаўся, прабачце, ад пытання крыху адыходжу ў бок. Я не думаю, што гэта прызнак культура ёсць, і ўсё там прыкметы ёсць, але мне падаецца, што ў дадзеным выпадку гэта не прыкмета высокай культуры і не адрознення, а прыкмета, як это такое, прыспасабленца, прыстасаванца. Вось зараз вы выходзіце на тую якраз кропку, на тую як бы пазіцыю, дзякуючы якой я тут і апынуўся. Я з цікаўнасцю заўсёды назіраў за вашым гэтым праектам, мне цікава было паслухаць людзей, і вось некалькі разоў я заўважаў, як вы казалі словамі Владимира Орлова, я не памятаю, якой кнізе ён гэта напісал, але ж яго канцэпцыя была такова, што беларусы, цяперашнія беларусы, гэта нашчадкі захаваўшыся, самых труслівых, самых баязлівых, якія не загінулі ў войнах, але ж выжылі. І вось так бы мовіць, што ёсць такая пазіцыя, што мы вось такія нашчадкі самых-самых труслівых. Гэта тое самае, як вы кажаце, прыстасаванца. Не, чакай, да гэтага мы яшчэ дойдзем. Гэта абсалютна розныя рэчы. Чалавек, ну, па-першае, чалавек прыязджае ў іншую краіну. Ён, як нармальны, цывілізаваны чалавек, разумее, што ён, што, ну, гэта не яго, там, на сваёй мове, ты вот не ведаеш чужую мову, і ты думаеш, што чым грамчэй ты на сваёй мове крычыш, тым, можа быць, лепей цябе будуць разумець. Я маю на ўвазе тых же самых рускіх у Турцыі, якіх мы не адзін раз назіралі. Калі яны там пачынаюць крычаць і думаюць, што туркі іх не разумеюць, таму што не дачулі. Ціха кажуць яны. А мы іншыя людзі, мы разумеем, што мы у чужой краіне, мы паважаем гэтую краіну, мы паважаем народ, мы паважаем культуру гэтага народа, мы вучым мову гэтага народа. З другого боку, мы разумеем, што мы тут лепей наладзім свой быт, сваё жыццё, калі мы сацыялізуемся. І мы сацыялізуемся ў грамадства, вывучаем яго законы, правілы, а праз 3 месяцы раз і беларуса няма. А ёсць там новы паляк, новы немец, новы канадец. Не пагажусь з вами, ну гэта прыстасаванне, гэта якасць такая негатыўная. Гэта значит, чалавек штосьці себе в ущерб себе штосьці робіць. Мы адаптуемся, вось. І я вам скажу, што таких патрыётаў, як беларусы, гэта трэба яшчэ пашукаць. У нас пасля 20-го году шмат беларусаў апынуліся здесь у непэўным стане. Зразумела было, што вяртацца нельга, трэба рабіць нейкія дакументы, і была магчымасць рабіць гэта палітычнае ўбежышча. Вось так. І большасць маіх знаёмых, і я ў тым ліку цягнулі да апошняга моманта. То бок я ўжо папросту адчуў, што хутка будзе хутчэй за ўсё вайна з Украінай, і пасля
польскім гэтым службам будзе не да нас, і толькі тады падаўся на бежанства. І большасць беларусаў, якія ведаюць, зусім не беглі радасна да гэтых эмігранцкіх пунктаў, людзі цігнулі да апошняга з візамі і казалі, так а як мы зробім бежанства, мы ж не вернемся дадому. То бок украінцы не разумелі гэтага, украінцы казалі, а за што это вам такія візы гуманітарныя, што вы можете працаваць там, за што? То бок не разумелі нашай сітуацыі. І я вам скажу, што я вельмі паважаю украінцаў і іх змаганне, но мы тут побачили в Польше, что мы зусім розныя. Беларусы все ж таки трымаюцца адзін аднаго, вельмі привязаны да бацькаўшчыны, не гледзячы на тое, што у нас ужо іншыя дакументы, іншыя умовы жыцця. Ну так што? Так трэба жыць, трэба быць паўнавартаснымі, трэба нам пасля будзе вяртацца ў гэтую Беларусь. Не мы, так нашы дзеці будуць падымаць краіну інвестыцыямі. Таму я с вами не пагажуся, мы папросту спрабуем захаваць сябе дзеля будучыні, так бы можна высокімі словамі гэта сказаць. Ну вы зараз кажаце пра тую хвалю эміграцыі, якая была вымушаная пасля 20-го года. Так. Пераважная большасць эмігрантаў, якія з'язджалі раней, нават у тым ліку па палітычных матывах, бо это можа быць для тых, хто прачнуўся ў 20-м годзе, рэпрэсіі пачаліся ў 20-м годзе. Яны былі ўсе апошнія 30 гадоў, калі мы бярэм гісторыю новай Беларусі. Яны з'язджалі, і вы самі адзначылі, дзе былі дыаспары до 20-го года. Вот калі паглядзець, я пісаў, записывалі мы праграмы там 18-19 годзе, гэта была моя боль, якую я заўсёды выказваў. Кажу, ну вот паглядзіце наўкол па свеце дыаспару, я ўжо нават не кажу пра чайнатауны. Украінскія ёсць, польскія ёсць, там ірландскія нейкія ёсць, а беларускіх няма. Мы ведаем, што беларусаў мільёны па ўсім свеце, а ўсё, што мы ведаем, гэта раз на год до 25 сакавіка нейкае вот такое вот нешта, некая абвестка, навіна, віншаванне прыходзяць з Канады до 25 сакавіка ад БНР, ад там Сурвілы, там ці яшчэ каго-небудзь. Всё. Больш ні про кого мы не чуем. Это мы гаворым про тое, што беларусы знікалі. Ну глядзіце, я разумею, пра што вы кажаце, але ж гэта вы агучваеце такі так бы званы стандарт ці наратыў, калі так можна казаць, які выкліканы традыцыямі іншых народаў. Яшчэ раз скажу, так, у украінцаў традыцыя, яны кудысьці прыязджаюць, яны гуртуюцца. Рускія таксама паміж сабой гуртуюцца. А беларусы не гуртуюцца. Ну хто сказаў, што мусіць быць абавязкова толькі так, вось скопам, толькі вось сваё. А вось гэта наша, магчыма, асаблівасць. Мы вживаемся, укореняемся, як бы не мусім мы быць, ну, няма у нас такого абавязка. Мы, можа быць, вось эта традыцыя Великого княства Літоўскага, магчыма, калі все выязджалі вучыцца, і пасля гэта моладзь вярталася. Ну, недарэмна гонар Скарыны впаду і вісіць гэты барэльеф, так? Недарэмна шмат наших, Ігнат Дамейка, самая паважаная асоба ў Чілі, так? І такіх, ну, сотні наших гэтых ліцвінаў, беларусаў. Ну, гэта наша асаблівасць. Шмат вы такіх вярнуўшыся ведаеце з тых, хто з'ехаў, да прыкладу, пасля другой сусветнай вайны. І далей, да апошніх часоў. А куды яны маглі вяртацца? У Лукашэнкаўскую Беларусь? Глядзіце, што тычыцца, напрыклад, лонданскай, ангельскай, як правильно, напэўна сказаць, брытанскай дыаспары, калі надышоў 91 год, дыаспара ў Брытаніі пад беларускую амбасаду аддала, я наколькі ведаю, велізарны асабняк, зусім бясплатна, каб беларусы карысталіся. Але ж калі прыйшоў да ўлады Пазняк, гэта прабачце, Лукашенко прыйшоў да ўлады, вось гэты асабняк забралі, таму што зразумела, што за ўлада усталявалася ў Беларусі. Тое самае з дакументамі Рады БНР. Это добра, што не паспешаліся аддаць беларускаму ўраду, таму што прыйшоў Лукашенко. То я просто про тое, што кажу, што патрэбныя часы беларусы кансалідуюцца. Мы гэта бачым па гэтай дапамозе. Дарэчы, таксама для мяне гэта вельмі спрэчнае пытанне, таму што як чылец паспалітаў рушэння, калі нам мы абяцалі зборы на фінансавую дапамогу, мы не вельмі атрымалі, не атрымалі ввогуле, можна сказаць, дапамогу ад беларускага грамадства. Але ж мы бачым, калі у кагосьці хвароба нейкая, аварія, там, траўма, інвалід, глядзіце, як хутка беларусы збіраюць грошы. То працуе па нейкіх іншых алгарытмах салідарнасці. Яна ёсць, папросту яна іншая, адрозніваецца ад іншых народаў. Але гэта вось салідарнасць такая талака дапамагчы у цяжкім моманце
свайму вот хвораму там можа быць які цяжкую сітуацыю потрапіў, але калі ўзнікае пытанне адваяваць краіну і выдатковаць на это грошы, то некуды вот і ўся смеласць знікае. Краіна не патрэбная гэтым беларусам, вот гэтым, якія, як вы кажаце, захоўваліся у лепшых традыцыях ВКЛ. Тут працуюць іншыя алгарытмы, я таксама шмат пра гэта думаю. Хутчэй за ўсё, тут спрацоўвае тое, што няма наўпростага агрэсара, няма наўпростага акупанта. Паглядзіце, як Лукашенко хітра себя паводзіў. Ён жа заўсёды, ён жа з народу. Ён жа такі, як я так же разгаварваю, як і вы. Вось, я ж такі сама, да? І просты люд гэта падкупае. То бок няма вызначана тое, што гэта вораг. Нават пасля 20-го году людзі не асэнсоўваюць, што гэта вораг. Вось, калі б, напрыклад, берем па гісторыі, гэта была б, ну як, нямецкая акупацыя, ці як карныя аперацыі, там былі гэта СС, яшчэ штосьці, то ярка выражаны вораг. Але ж зноў жа, калі браць гісторыю, вораг быў з аднаго боку, карычневая чума гэта, з іншого боку была чырвоная чума. Просто людзі звычайна не могуць зарыентавацца. І я да чаго, што нават на дадзены момант бачыце, як працуе гэта такі падман. Паглядзіце, вось Лукашенко не давёў Беларусь до войны, так? Давно уже краіна наша давно уже ўцягнута в войну, давно уже у нас неспыннае вайсковае вучэнне, давно гэтай мабілізацыі праводзяць толькі в іншых формах. І людзей падманваюць, і падаецца, што беларусы не хочуць адваяваць сваю краіну. Так няма ворага, яўнага няма. Дзе у нас? Ну, дзе наша акупацыя такая? Вось каб танкі ехалі на пролом, грамілі гэтыя дамы, там платы, гэтага няма. І людзі падманваюцца. Давайте звернемся вот ваше абурэнне, скажем так, ці вот непрыняццё выклікалі мае правакацыйныя пытанні падчас іншых праграмаў наконт вот узгаданага вами нацыя выжыўшых. Так. І далей, калі я разважаў, ну і Орлоў таксама разважаў, што выжыўшыя, здаецца, ну прыўкрасна выжылі. Тут бегалі с усхода на захад, з захада на ўсход праз тэрыторыю Беларусі, головы секлі і гэтак далей, а мы ўсё адно выжылі. Ну малацы з аднаго боку, а з другого боку сапраўды працягваючы думку таго ж самага Орлова, хто звычайна выжывае ў такіх сітуацыях? Хто схаваўся, хто збег, хто здрадзіў, хто некага там заклаў і за гэта атрымаў. І атрымліваецца, што мы нацыя нашчадкаў вось гэтых баязліўцаў, трусаў, здраднікаў. Гэта працуюць савецкія наратывы, закладзеныя. Згадайце, як было ў часы Другой сусветнай вайны, калі у Сталіна все, хто здаўся ў палон, ці апынуліся ў палоне, гэта ўсё здраднікі, так? То як бы чалавек мог быць просто в бою паранены, без прытомнасці, патрапіць без зброі, без нічога, патрапіць да палона, все. Здраднік, і пасля перамогі да чырвонага войска шмат з гэтых людзей пайшлі просто ў лагеры, таму што здраднікі. Іх ніхто не забіраў. Мы людзі, народжаныя ў Савецкім Саюзе, нават самыя вольныя з нас, беларусы, якія чыталі літаратуру, мы ўсё роўна так бы ў палоне гэтых алгарытмаў, гэтых наратываў. І вось таму нарадзіўся такі наратыў. Калі выжыў, значыцца здраднік. Паглядзіце зараз прыклад вайны в Украіне. Хіба нашы каліноўцы як бы ёсць боязліўцы, ці хіба украінскае войска ёсць боязлівыя? Гэта людзі, якія ўмеюць ваяваць, як і нашы продкі умелі ваяваць. Нашы гэта перамогі, бітва пад Воршай. Канешне, там зараз спрэчна, што можа не тыя лічбы, можа нашых было не 30 000, а маскавітаў можа не 80, але ж все роўна войска было меншая перамога. Бітва пад Кірхольмом, якую, дарэчы, палякі припісваюць сябе, а адзін польскі гісторык даказаў, што з 3000 крылатых гусараў войска супраць шведаў не было ніводнага паляка. Гэта было войска Великого княжства Літоўска. Разбіваюць 15 000 шведаў. Умелі ваяваць. Героі. Зброя, тактыка. Я, ведаеце, па сваім жыцці. Я 2001 года ў пазіцыйных наших гэтых варунках. Я памятаю все мітынгі, в якіх удзельнічал, магу гэта все распавесці, і я быў заўсёды ў самым вышыры. Ну я же жывы і цэлы, і нават то, што з вами сижу, не гледзячы на затрыманне, якое было в 2020 годзе, было вельмі жорсткае. То бок, ёсць такая логіка. Михалок калісьці казаў, Сергей Михалок, сабакі кусаюць таго, хто баіцца, і так культурнай форме сказаў, так? Баішся, гінеш. На вайне тое самае. Ну, таму, можа быць, мы ўсё ж такі нашчадкі тых гераічных. Вось, а яшчэ падумайце, нават у мяне зараз ёсць ужо, на жаль, ужо няма гэтых людзей, знаёмыя, якія загінулі і не пакінулі нашчадкаў, так? Ну так што, іх лёс было быць ваярамі,
а іншыя попросту не могуць. Ну не все могуць быць ваерамі. Ну а людзі ствараюць сем'і, наражаюць дзяцей і жывуць далей. А хтосьці можа загінуў, яго засталіся дзеці. Ну так што, гэта можна сказаць, што гэта нашчадак труслівага баязліўца, калі чалавек загінуў у баю. Вельмі спрэчнае. Яно можа і спрэчнае, але мы давайте вот просто паглядзім на лічбы. Калі мы кажам, што да, гэта ўсё, умоўна кажучы, на генах не пераносіцца на наступныя пакаленні, калі мы прыгадваем, а вот падоршы, а вот там яшчэ недзе. А давайте паглядзім на сённяшні дзень. Гэта прыкмета таго, што гераічная нацыя гатовая адстойваць сябе і свае каштоўнасці. Колькі каліноўцаў тых? Некалькі соцен? Колькі прыйшло ў паспалітае рушанне? Ну, приблизно пару сотен. Так. А давайте паглядзім на колькасць людзей, які в 2020 годзе выйшлі на вуліцы. Гэта калі браць па ўсёй Беларусі, канешне, акругляючы там, прыплясоўваючы, нам бы хацелось. Но гэта мільён. Таму што іх заклікалі выйсці з кветкамі. Так, я не про тое. Мільён гэта 10% насельніцтва. Ну, прайсціся з кветачкай по праспекце. 10% насельніцтва беларускага. А шляхта у складзе Великого княства Літоўскага складала 10-12%. То бок гэта выйшлі нашчадкі шляхты. А шляхта гэта было саслове, якое мусіла ваяваць. Астатнія былі гаражане, мещане, селяне, а 10% мела абавязак і гонар ваяваць і бараніць айчыну. Вось нашчадкі гэтых шляхцічаў выйшлі. І гэта людзі, якія ўжо давно не ведаюць па гісторыі прозвішчаў, яны не разумеюць, хто яны, чыіх каране, але ж сэрцам яны адчуваюць. І вось гэты 10% засталіся. Так, не было зброі, не было разумення таго, што адбываецца. Тыя актыўныя, якія маглі супрацьстаяць, іх агульная маса казала, што гэта правакатары. Вось, ну так што ты будзеш рабіць, калі у тебе 10 чалавек, якія гатовы змагацца, а вакол 1000, які кажуць, ты правакатар. Ну, гэта ж маніпуляцыя, вот разумееце? Вы праз гэта самі прайшлі. Вы былі з тых, хто гатовы быў узяць у рукі што-небудзь сур'ёзнае і дамагацца праўды і справядлівасці. А вас, ну, фактычна, лічылі правакатарам, ледзь не скруцілі, не здалі но гэта не значыць, што я буду абурацца і казаць, што больше нічога рабіць не буду, таму што яны не зразумелі. Ведаеце, у нас супраць нас магутны вораг, які мае ўжо десяткі гадоў, беручысці там з Савецкага Саюза, яшчэ раней з Расійскай імперіі, напрацаваныя метадычкі, як знішчаць гэта інакамысле, як рабіць так, каб гэты адзін, які іскравы, які можа вось, Владимир Караткевич, кніжка я прынёс да вас 77-го года, так? Гэта чалавек, які, паглядзіць, 77-й год мы бачым пагоня, так? І, дарэчы, вось гэта падаецца бітва пад Воршай. Чалавек, не гледзячы на цэнзуру, на гэта ўсё, ён пісаў, ён ствараў, і вось гэта іскрава, да якого да гэтага часу яго ў Беларусі не ўсхвалілі, а толькі зараз забараняюць уже. Ён сваёй літаратуры нарадзіў новае пакаленне беларусаў, бо хто чытаў Караткевіча, яго змянялася мышленне. Так вось гэтага аднаго іскравага просто запіхиваюць, в лепшым выпадку застаецца жывы. А колькі, як Баразну забілі, напрыклад, так, гэта былі людзі, якія натхнялі. Добра, што застаўся у нас пазнях гэты жывы. А ёсць такая думка, ён не мусіў з'язджаць. Ён з'ехаў, каб застацца жывым, каб да гэтага часу даваць нейкія ідэі грамадству. Таму супраць нас магутны вораг. І мы мусім ад гэтага штурхоўваючыся себе толькі, я вас да чаго, пра ваше гэта сцверджанне, што самыя баязлівыя, самыя, разумееце, ёсць размова гісторыкаў, напрыклад. Вось я Орлова разумею, Владимира Орлова, тое, што ён хацеў сказаць. Як чалавек, які мае гістарычную адукацыю. Я разумею, пра што ён, і я гатовы з ім спрачацца. Звычайны чалавек, скажам, які, ну, з цікаўнасцю будзе, можа, там, глядзець 5 хвілін перадачы нашай, так? Ён зачэпіць гэту думку, самыя баязлівыя, самыя там хлуслівыя, там всё. Ён, як гісторык, далей не будзе разважаць, разумееце, ён не будзе спрачацца, ён не будзе шукаць аргументы, ён прыне гэта як аксіому. Чаму? Я б попрасіў вас, магчыма, перастаць ужываць гэта такі інструмент выклікання апанента на дыскусію, таму што
шмат хто з людзей можа гэта ўспрыняць як сапраўды дадзенасць, не зразумее вашых гэтых прыёмаў, разумееце? Для гэтага ў мяне вы тут ёсць, каб даказалі, што гэта ўсё неправільныя меркаванні, бачання, а насамрэч. Видите, мне б, конечно, вельмі хацелось быць таким чалавекам, які вось як зараз скажа і пасля там 100 тысяч праглядаў, 150 тысяч праглядаў. Але ж я ведаю, што гэта будзе 10-15 тысяч праглядаў тых, хто цікавіцца гэтым тэмай. І зноў жа яшчэ там будзе палова каментарыяў будзе, нам зноў гэта кідышка нагаварыў штосьці там из сябе. Вось, на жаль, зараз я нават не ведаю в нашым асяроддзі такого чалавека, які б сказаў так, каб все беларусы, вот и лукашэнкаўскія Беларусі, альбо тут гэта перадавалі там, а вось ты слышаў, што ён сказаў? Мы перадаем так толькі тое, што глупства, якое Лукашенко кажа. Нам трэба змяніць фармат, нам трэба казаць пра свае гэты гераічныя моманты нашай гісторыі, казаць так, каб ні ў кого не было сумлення, тому што гэта было. Вось у вас был Віталь Рак, чалавек, які, спадзяюся, я магу называць сваім сябрам. Так Віталь кажа так, што з ім не паспрачаешся. Вось вы его спрабавалі... Так, вы его спрабавалі вывесці на дыскусію наконт мадэрных перыядаў, дэмадэрных. Не все гэта ведаюць, што была калісьці народнасці, былі этнасы, гэта дэмадэрны перыяд. Пасля был развал імперіі, і стварыліся нацыі, гэта мадэрны перыяд. Не все гэта ведаюць, але ж Віталь казаў так, што з ім не паспрачаешься. Ён сказаў, што беларусы былі ўжо в часы ВКЛ. Все, яны былі, разумееце? І вось трэба такіх людзей слухаць і казаць, кажы яшчэ. А мы пачынаем спрачацца, і гэта яшчэ адна з хібаў, якія кажуць пра беларусаў, што занадта разумныя. Пра літоўцаў. Берем літоўцаў. У нас зараз, я па крыві таксама у меня есть літоўская кроў, таму я крыху разумею, што адбываецца. Но глядзіце на літоўцаў. Яны ўчапіліся ў сваю мову, іх мала. Яны сцігнулі палову беларускай гісторыі, і з імі паспрабуй даказаць ім штосьці. Гэта вось іх і ўсё, так? І трэба браць прыклад. Яны пабудавалі сваю дзяржаву. Нам трэба таксама. А чаму не бярэм прыклад? Таму што, можа быць, ізноў жа, давайте вот вернемся, вот як гісторык, патлумачце мне, той же самы вораг, тыя ж самыя праблемы былі, можа, троху ў меншым, троху ў большым ступені, але і Украіна ў Балтыі, і ва украінцаў, але чамусьці вот больш за ўсіх пацярпелі беларусы, і вот у іх адных адабралі ўшчэнт і мову, і культуру, і гісторыю усе. Ва ўсіх адбіралі, усіх тапталі. Чаму вот затапталі толькі беларусаў? Уже не надта-то і супраціўляліся, каб іх тапталі? Супраціўляліся. Мы папросту да гэтага часу не ведаем, у нас закрытыя архівы. Паглядзіце, ва ўкраіне адкрылі архівы, нават у Расіі часткова адкрылі архівы, а мы нічога не ведаем. Добра, мы не ведаем, я з вами згодны, мы далёка не ўсю сваю гісторыю ведаем, мы не ведаем тых же самых наших умоўных зялёных братоў супраціў, які зялёны дуб. Да, які быў на тэрыторыі Беларусі пасля другой сусветнай вайны, але яны захавалі, суседзі нашыя, і мову, і культуру, і гісторыю, а мы такія, літоўцам, можа быць, больш патрэбна, наце там палову нашай гісторыі. Літоўская мова — это іншая языкавая група. Я не філолог. Украінская. Украінская, у іх сітуацыя вельмі падобная на беларускую, толькі што адзіная, у іх была Галічына, якая складзіла ў склад аўстрыйскай імперіі, аўстра-венгерскай імперіі, а Аўстра-Венгрыя — гэта Еўропа. А у нас заходняя Беларусь была? Пад Польшай 20 гадоў. 20 гадоў. Аўстра-венгерская імперія значна даўжэй гэта было, і гэта была Еўропа. Чаму Львов такі прывабны горад? Таму што аўстрыйцы будавалі пад сябе такі самы горад, як нібыта яны в Аўстрыі, але ж гэта была Украіна. Дарэчы, цікавая рэч. Аўстрыйцы дапамаглі украінцам захаваць сваю гісторыю, культуру. Еўрапейская традыцыя. Еўрапейская традыцыя павагі... У тыя часы, калі пры ўсёй павазе, але у тыя часы польская Рэч Паспаліта польская, так скажем так, прыціскала беларускую меншасць. Вы маеце на увазе адражэнне Рэчы Паспалітай пасля 20 гадоў Пілсудскага. Гэта была дыктатура. І это мы ведаем па гісторыі, што гэта была агрэсіўная дыктатура, якая проста аднавіла дзяржаву. Яны не мелі іншых інструментаў, яны былі вельмі ваеннічыя. Я да таго, што у тыя часы, там 18-19 стагоддзя, пачатак 20 стагоддзя, усе вот гэтыя народы, калі паўсюль фактычна былі дзесьці большай і меншай дыктатуры, яны пра сябе дбалі, а пра меншасці нацыянальныя. Глядзіце, зноў жа вы кажаце стэрэатыпамі. І я таксама з вами дзесьці згодны, і магу нават пагадзіцца, палякі прыціскалі беларусаў. Калі мы з Беларусі
ще там я маю на увазе нулевые гады заезжали у Белосточину и включали радыё рацыі, было такое адчуванне, што мы не з Беларусі заехалі в Польшу, а з Польшы в Беларусь. Як цікава так прыціскалі беларусаў, што да гэтага беларусы падляшы этнічныя размаўляюць па-беларуску, шыльды па-беларуску, ніхто не спрачаецца, што гэта беларуская меншасць там жыве, і нават зараз рэп з'явіўся ўжо на беларускай мове, таму што в Польше па рэгіёнах вельмі шануюць свае вось карэнныя мовы, і нават беларуская гэта гаворка зараз, я кажу, паўтараюся, в рэпавым выкананні. Так можа все ж таки, і нават дэпутаты з Соймы былі з беларускіх земель, так можа гэта савецкая прапаганда раздула, што палякі прыціскалі. Ну так, быў концлагер Берузе Карповскай. Мы кажам пра перыяд пасля там першая сусветная вайна да другой сусветнай гады. Гэтыя гады, а не пра цяпер. Я кажу, так нават гэта ж засталося ўсё з таго часу. Нават дэпутаты в Сойме былі ад беларускай меншасці. Забаранялі праваслаўнай цэрквы, так, працавала цэнзура, забаранялі школы беларускія, так. Ну але ж таким чынам, як яны захаваліся да гэтага часу, не перарвалась традыцыя, а ў Беларусі традыцыя перарвалась, моўная, рэлігійная, давогуле все перарвалася. Я вчора размаўляў са сваімі там сваякамі, мне просто цікава было падрыхтавацца, я кажу, ну вось іду на нацыянальную ідэю, што скажаце? Вось так бы мовіць, у людзей, якія ведаюць, што я гэтым цікаўлюся, але ж яны жывуць сваімі клопатамі. Яны кажуць, а што гэта? Я кажу, ну вось цікава, давайте. Ну в сэнсе, так кажа, што гэта нацыянальная ідэя? То бок ідэя нас, ці ось чалавек пачынае разважаць проста ўслых і кажа, ну як бы я не ведаю, то бок не вклалі ў гэтай школе, прабачце, перарвалася традыцыя. В 37-м годзе рэпрэсіі 30-х гадоў вельмі яскравы прыклад. У саюзе пісьменнікаў Беларусі літаратараў было 700 чалавек, каля 700 асобаў было. На перыяд 37-38 год засталося 7 чалавек в гэтым саюзе. То бок 1% ад 700 асобаў беларускамоўных. Што вы хочаце, якая беларуская мова? Вынішылі калёным жалезам. Вы гэта цудоўна ведаеце. Я думаю, што кожны другі, які сюды прыходзіць, пра гэта кажа. Так навошта папракаць наш народ, які, нягледзячы на гэта, захаваў гэту мову. 20-й год, сцігі, беларуская мова, дваравыя канцэрты, цікаўнасць да музыкаў беларускіх, якіх яны былі всё на жыццё незалежнай Беларусі был Вольскі, НРМ, Крама. Ніхто пра іх не ведаў. А 20-й год людзі выклікаюць гісторыку во двары, распавядзіце пра гісторыю. Я сам праводзіў заняткі для дарослых, для дзяцей, я ведаю, як людзі нашы слухаюць гісторыю, калі ты даеш ім повод да гонару. Калі, як Лукашенко, ці астатні кажуць, мы там клачочак зямлі, мы там жывем бедненько, ну жывем, там прыніжэнне асобы, разумееце, чалавек прыніжае, і гэта сістэма прыніжае чалавека. А калі чалавек просто прыціснуты, зарабляе капейкі, думае толькі пра калбасу, якая тут нацыянальная ідэя? Трэба, галоўная наша зараз мэта, патрэба, як нацыя, скінуць гэтую хевру, якая просто не дае нам распрастацца. І, паверце, 10-15 гадоў это будзе іншая Беларусь. Вось, дарэчы, пра гонар, годнасць і адчуванне таго, што мы ўсё ж такі вот так моцная і нешта сябе ўяўляем там нацыя. Можа быць, гэта сапраўды закладзена з даўніх часоў, прычым закладзеная тымі ж самымі нашымі літаратурнымі элітамі, нашымі класікамі, пісьменнікамі. Калі паглядзець этую класічную нашу літаратуру, не пра Караткевіча размова, а пра вот, ну, пераважная большасць усіх астатніх. Што мы чытаем, пачынаючы там з 18-19 стагоддзя. Я там бедны няшчасны мужик беларус, ай там заскарузлыя рукі-ногі, уткнуўшыся позіркам у свае лапці, іду праз вякі, пру нікому нахрен непатрэбную сваю крыўду. Усе там паглядзіш, пачытаеш там Шэўчэнку, там яшчэ каго-небудзь, там чуб на бок, шашку нагала, пашоў даказваць сваю праўду там шукаць, ці яшчэ што-небудзь, чорт урага накруціў, там некія там чаравічкі здабыў. А гэты ўсё некуды крыўду сваю прэ і прэ, якаму нікому не патрэбна. Так можа і такой і выхавалі такіх беларусаў, якія уткнуцца ў балота позіркам і ўсё. Тут залежыць ад выбара, што хто выбіраў, па чым вучыць гэтых дзяцей. Як кажуць, беларусы выбралі Купалу, а палякі выбралі гэтага Міцкевіча, які вось, як вы кажаце, шляхецкай саблі гэты Міцкевіч, пан Тадэуш, у Літва ойчызна моя, а беларусы абралі я мужик, дурны мужик. Ну так не ж людзі ж самі абралі, што далі вывучаць,
то і атрымалася. Дарэчы, вы кажаце, вось украінцы. Ну, шмат чым кажуць генетычная памяць. Украінцы гэта што? Гэта памежныя землі, у якіх была задача абараняць гэтую імперыю. Калі іх переселілі, гэтую Запорожскую сеч, у іх у крыві, так, ваяваць, як у наша шляхта было, ваяваць. А, дарэчы, вось беларусы, што я вам скажу? Ёсць у нас тут, мне сябры мой, калі таксама тэму абмяркоўвалі, сказал пра аднаго спадара, які тут ёсць у Варшаве, які казаў так пра рускіх, тады была размова, што калі там твои продкі воевалі, мои продкі статуты пісалі, то разумееце, пра што размова, што статут Великого княства Літоўскага, гэта ж такі, гэта глыба таго часу юрыдычны, Скарына, які наш на 6 гадоў раней за ангельцаў надрукаваў Біблію на беларускай мове, на 6 гадоў за ангельцаў, які зараз перадавае краіна сусвету. І такіх шмат прыкладаў. Так, можа быць, гэта наша вось эта місія, адукацыя. Глядзіце, я, конечно, разумею, што з узростам чалавек змяняецца. Вось, напрыклад, беластоцкі гісторык Олег Латышонак. Не так даўно інтэрв'ю его глядзеў. Это Олег Латышонак, які у яго былі манаграфіі пра войска БНР, пра Булах Балаховича, я гэта чытаў. Вось прайшло 15 год, может быть, зараз ён кажа, што з узростам я больш да того прыходжу, што, магчыма, наша місія в адукацыі, магчыма, вось гэта наш шлях. Но, разумееце, чалавек змяняецца погляд. Чым чалавек старэйшы, сталейшы, ён хоча спакайнейшего жыцця, хоча больш стабільнасці. Гэта нармальна. І я прыйшоў да чаго? Што мусіць быць арганічна створана дзяржава, могуць быць войска, ваяры, акадэмія навук, навукоўцы, настаўнікі, разумееце, то бок кожны мусіць займацца сваёй справай. І не трэба казаць, што калі мы, напрыклад, кепска воюем, то вось мы будзем добра, там, не ведаю, нейкі навуковыя адкрыцці рабіць. Ці наадварот, нам не даюць стварыць арганічную нашу вось сістэму. І толькі за гэтага мы весь час самі да сябе чапляемся, што тут мы штосьці не рабілі, тут мы не рабілі. Так, а выбачайце, як мы можам зрабіць? Вось нават цяперашняя сітуацыя. Беларусы ўсё роўна трымаюцца паміж сабой, не маючы дзяржавы, не маючы ніякага фінансавання, там, ну, вось такого, як украінцы маюць, за якімі стаіць цэлы свет, і якія маюць дзяржаву. Беларусаў нічога гэта няма. Ну, мы ўсё роўна ж трымаемся. Што ж мы самі сябе весь час прыніжаем? Ну, вось так. Вы ўзгадалі канцэрты дваравыя, ну, сустрэчы дваравыя, нават не канцэрты, таму што не абмяжоўвалася, що, безумоўна, канцэртамі, сустрэчы з гісторыкамі, як слухалі тых же самых пісьменнікаў, літаратараў, выступы тэатралаў, філосафаў нават і ўсё астатняе. І беларусы для сябе вот так вот адкрывалі сваё беларускае. І тады, калі я размаўляў, мы записывалі праграмы удзельнікаў вот усіх гэтых дваровых сустрэчаў, і все казалі, ну, беларусы прачнуліся, і яны адчулі цікавасць да сябе, да сваёй беларускасці, і гэта ўжо тая паста, якую ў цюбік не запхнеш. Вот мы глядзім на тое, што зараз адбываецца. 4 гады прайшло пасля тых дваровых сустрэч 2020 года. Ці не падаецца вам, што вось гэтымі рэпрэсіямі і ўсім астатнім все-таки могуць павярнуць назад і запіхаць гэтую пасту? Якраз вы закранули гэту тэму, вялікі вам дзякуй, і я ўзгадаў сваю канцэпцыю, з якой ішоў да вас на перадачу. Ну, я вось кажу, што думаў, ну чым я буду адрознівацца ад тых, хто штосьці тут, кожны прыходзіць і кожны ведаеце, як прасвяціць всех астатніх. Все не ведалі, а вось я ведаю, зараз вам скажу. І я падумаў, ну што ж, як бы вам, беларусам, як бы патлумачыць. І давайте пойдем попросту от адваротняга. Вось, давайте поглядзім, зараз ідзе вайна. І вайна в актыўнай фазе, і вайна супраць беларускага народа, ідзе генацыд, знішчэнне ўсяго нацыянальнага, то бок супраць нас магутны вораг. І глядзіце, калі б гэта ўсё было несур'ёзна, то наш бы вораг не біў бы па гэтых балевых кропках. Мы можам нават сабе взяць спіс і вызначыць, па якіх месцах б'е вораг. Б'е па мове, б'е па гісторыі, па вывучэнні гісторыі, так, па культуры, так, па вайсковых справах, так, то бок па ўсіх гэтых пунктах, дзе, як вы кажаце, націскаюць на гэты цюбік так, што ўжо там яго расплюшчаюць проста, па ўсіх па балевых кропках б'юць, то значыцца гэта ўсё нездарма. Калі б мова беларуская была небяспечнай, за яе б не забівалі. Калі б сцяг альбо колеры на вопраткі нацыянальнай былі, ну, якая розніца, заходзіш ты в белым, чырвоным, якая каму розніца. Калі б гэта так было, за гэта б не сажалі да вязніцы, то ўсё мае сэнс. І калі мы зараз толькі мінула 4 гады,
давайте так глядзець шырока. З падзелу трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай Беларусь, Великае княжство Літоўскае, Беларусь папросту утрамбоўвалі. Там не мусіла нічога застацца. І у Расіі у іх атрымалася з рознымі там башкірамі, з якутамі атрымалася. На гэтай тэрыторыі нічога не могуць зрабіць. Кожнае пакаленне з'яўляюцца асветнікі, з'яўляюцца змагары, і яны нічога не могуць зрабіць. Значыць, не дарэмна. Значыць, гэтыя 4 гады, што мінулі, і працягваюцца змаганні. Мы маем узброеныя сілы, мы маем дыаспоры, мы маем акцыі гэтай вулічныя, мы маем адукацыю уже. Ну як так? Як? А тое, што ў самой Беларусі робіцца, ну, мы не можем нават наших людзей папрыкаць. Нават дзіва, што там штосьці яшчэ ствараецца, здымаецца, гэта ўсё. Гэта гераічны беларускі народ, які жыве в умовах акупацыі, штосьці спрабуе яшчэ зрабіць. Я пашырана адказаў крыху на тое, што ну папросту трэба разумець, што сітуацыя зараз не натуральная, а калі штосьці адбываецца ненатуральна, то трэба да гэтага не так крытычна ставіцца, як нібыта хтосьці не хоча размаўляць па-беларуску, не могуць просто. Вось, а яшчэ, ведаеце прыклад, мы весь час параўноўваем себя там з украінцамі, напрыклад, там я не ведаю, з якімі яшчэ там народнымі, з палякамі тым самым. А давайте паспрабуем параўнаць, напрыклад, беларусаў з чэхамі. Вось. Чэхаславакія вельмі моцная краіна перад другой сусветнай вайной. З моцным войскам. У іх былі заводы ўзбраення, танкі на самі прадукавалі. І што? Хто-нибудь чуў пра змаганне чэхаславацкай арміі, калі ў іх адцяпалі спачатку судеты, пасля калі іх акупаваў Гітлер? Не, яны папросту не змагаліся. Тыя нешматлікія праявы партызанскага руху, якія там былі, яны папросту мясцовае насельніцтва іх не падтрымлівала, там была паўнавартасная нямецкая акупацыя. Гэта не замінала, не памешала пасля, калі была, як у іх называлась, бархатная рэвалюцыя, калі мільёны чэхаў выйшлі в Празе, у іх змянілася ўлада. Так таму што ўлада была чалавечная, як бы так можна сказаць, ўлада была адукаваная, скажем, при том, што гэта былі камуністы. Гэта еўрапейскія людзі былі, камуністычны рэжым. Яны просто сышлі. Беларусы таксама выйшлі таксама культурна, так просто у нас бесчалавечная ўлада, вар'яцкая. У нас, дарэчы, гэта не трэба, я вам не даю слова сказаць. Меня понесло, як мало часу, так я кажу. Не забывайте, я человек, скажем, не рэлігійны в тым сэнсе, што я зредка хадзіў у царкву і не часта хожу до касцёла, але ж я, напрыклад, з Дмітром Дашкевічем усталёваў крыжы в Курапатах, які пасля Лукашенко выдрал на Пасху на тыдзень з Святого Крыжа, так? Ну, выдраў іх не Лукашенко, выдраў іх звычайны беларус на трактары. А памятаеце, пасля Лукашенко зрабіў такі рейд, на аўтобусе был па Менскай кальцавой, побач з Курапатамі у яго был прыпынак, і ён сидел в аўтобусе, даваў прэс-канферэнцыю такую. Ён побоялся сходить туды. Ёсць такая асаблівасць у людзей, якія звязаны з якімі бесоўскімі тэмамі. Вы зараз, я так думаю, лукашысты пасля выхапяць гэты кавалак і скажа там вогуле нейкія акультычныя там тэорыі. Ну гэта ж ёсць, гэта ж все ведаюць, што шмат якіх людзей просто плюшыць і калбасіць, калі яны бачаць нейкую рэлігійную тэму, хрысціянскую штосьці. Лукашенко выдраў гэты крыжы і пабаяўся туды прыйсці. Згадайце Алеся Пушкіна, якого забілі ў турме. А за што яго забілі? Гэта, канешне, мы ведаем за тое, што была выстава, была карціна, за што яго асудзілі. Алесь Пушкін у Бабры, у сваёй вёсцы, дзе ён жыў, у царкве намаляваў Лукашенко, які варыцца ў котле, у пекле. Яго прымусілі гэта замаляваць, ён як мастак замаляваў гэта графітам, і Лукашенко все роўна праявіўся. І што? І пасля гэта царква згарэла? Згарэла выпадкова. Я думаю, што Алеся Пушкіна забілі за гэта. Мы маем уладу нелюдскую, якая не паважае ні хрысціянскіх традыцый, ні людзей, нічога. Таму не трэба нам самім себе гнабіць, таму што мы маем супраць сябе вельмі сур'ёзнага ворага. Ну вот, але бачыце, ўсё ж таки, глядзіце, я вяртаюся з іншага боку да сваёй тэмы. Крыжы вырываў не Лукашенко, а звычайны беларус загадчай быў на трактары. Але ж пайшоў, забіваў Алеся Пушкіна і іншых беларусаў не Лукашенко, а такія ж самыя беларусы. Разганялі, білі, катавалі беларусаў у 20-м годзе, не як мы думалі спачатку нейкія расіяне, ОМОН расійскі, які прыехаў, а свае ж беларусы. Я ўпэўнены, што рускі ОМОН быў. Вось, і шмат гэту прыкладаў, і я шмат прыкладаў таго, як у фрунзенскім раусе тыя ж самыя звычайныя раусаўцы, беларусы катавалі беларусаў.
Ну так слухайте, так яны ж жывуць такім асяродку, як это, з валкамі жыць па волчі выть, гэта ж міліцыя, ну там же мат на маце быў, я меў гэта самае дачыненне, скажем, на сваім раёне, я спрабаваў там разабрацца з мясцовымі нашымі алкашамі, там я перыядычна прыходзіў у міліцыю, і яны ж не хацелі ніякай працы рабіць, ім было гэта форма выдана, штаны гэта бесплатныя, там яшчэ штосьці, яны казалі, да вы нічога не зробіце, я кажу, так это вы абавязаны ісці разбірацца, я шоў сам разбіраўся, гэта такой асяроддзік папросту, і я крыху згубіў пытанне, вы што, да чаго вы ведзеце, таго, што беларусы... Я да таго вяду, што беларусы, можа, ім вот так вот і трэба, можа быць, яны хацелі у 20-м годзе таго ж самага Лукашэнку, ну толькі апгрэйджанага, 2-0, такого боль, айці Лукашэнку. Мы, хоць 4 гады мінула, мы вельмі хутка все забываем. Лукашенко падмануў беларускі народ у 20-м годзе. Ему працоўныя крычалі адкрыта: сыходзь, уходи, так? А што Лукашенко казал? Добра, я пойду, толькі праведу референдум. І ніхто не в зуб ногой. Які референдум? А чым референдум? То просто забалбатаць, адцягнуць час. Які референдум? І людзі не разумелі, што, дарэчы, не ўсе не разумелі. Была створана Координацыйная рада, зноў жа, да тэматыкі гэтых выбараў усього. Створана Координацыйная рада. І там был такой Юрий Хачевацкі. І Хачевацкі казаў, што мы мусім даціснуць, бо ён меў досвед. Я з Хачевацкім у 2002 годзе в адным автозакі на суд меня везли. Ён меў досвед, ён казаў, мы мусім даціснуць. На што Светлана Алексеевич і іншыя людзі паважаныя, нашай нацыі, вельмі паважаныя, але ж людзі культуры казалі, мы будзем гуманна, мы будзем, вось як вы кажаце, з кветкамі і гэтак далей. Зараз Алексеевич прызнае, было ее інтэрв'ю, она сказала, што да мяне прыходзіў Статкевич, да мяне прыходзілі іншыя, казалі, што нас чакаюць страшныя часы. А яна казала, да што вы, паглядзіце, якія светлыя людзі. Вось. І яна гэта прызнае, але ж прызнае як? Ёй, як чалавеку культуры, можна, она мае права на памылку. Што тады вось яна думала так, а пасля яна памылілася. Да чаго прывялі гэтай памылкі? Да таго, што гэта Координацыйная рада не дала загада, не дала нейкага кірунку гэтым людзям. Яна казала, мы будзем дамаўляцца. З кім дамаўляцца? То я да чаго? Да таго, што не проста так людзі не здолелі зарганізавацца на супраціў. Вось гэтыя гуманныя народная мудрасць. Против лома нема прыёма, акрамя другого лома, так? Не далі взять народу гэты лом. І гэта не кепская якасць, што людзі хацелі мірна. Ну, я вось да таго. І час. Да, на жаль, час, але... Колькі хвілінаў? Давайте абагулім гэта ўсё. Давайте абагульнім, але такое агульнае пытанне, як вы думаеце, я вот задаю яго ўвесь час пра тое, што ўсё ж такі зараз мы атрымаліся такой падзеленай нацыяй. Тыя, хто з'ехаў, тыя, хто застаўся, у нас можа быць там у пераважнай большасці адныя мэты, адное бачанне будучыны, мы ўсе хочам свабоды, свабодных выбараў і гэтак далей, ну пераважная большасць нас усіх, але ўсё адно, як бы там ни было, мы змяняемся, і кожны змяняецца по-свойму. Тыя, хто з'ехаў, змяняюцца под ціскам тых абставінаў, у якія мы ёсць, і там под рэпрэсіямі. Наколькі магчыма таго, што па выніку праз год, там праз 2, там праз 3, хай сабе гэтыя муры рухнуць, мы будзем мець магчымасць вярнуцца, аб'яднацца. Мы тут вот такія зараз знойдзем з вами, сфармулюем нацыянальную ідэю, і мы так радасна прыбяжым туды дваём с вами. Вот, мы вам тут принесли национальную идею, а там белорусы скажут, ведаете что, вы тут давно уже оторвались, вы не разумеете нас, мы не разумеем вас, поэтому берите вы свою национальную идею, где вы там ее формулировали, у Варшаве, ці у Вашингтоне, вот туда и идите, там з ёй и живите, а мы тут сами по себе. Каб такого не было, каб не было гэтага расчаравання, як вы кажете, что никто нас не чакаў, не трэба попросту... самим себе вымысляць, что так будзе. Конечно, там люди жывуць со сваімі патрэбамі, і гэта нормально. І пасля яны скажут так, вас не было, ну, мы-то створым здесь... музыкі наши створаць музыку, мы побудуем здесь бізнесы, і мы просто да поможем, і мы гэта все принесем туды, і не трэба нам гэтай падзякі. Падзяка будет тое, что мы будем ведаць, что недарэмна мы тут займаліся беларускай справай, і мы тут патрэбны, як шмат у кого і у украінцаў была Львов был, у шмат у якіх краінаў былі такія анклавы, дзе нацыянальная культура вырощвалася, нікуды гэта дарэмна не сойдзе. І я не чакаю тое, что мне там хтосьці будзе вельмі удзячны, я дарэчы ведаю, что гэтыя людзі спадзяюцца на мяне конкретно, на моих сяброў, на гэтых, что мы працуем тут и не сидим як бы там пиво в баре пьем. Мы змагаемся, и никто нас не раз'яднае. Вось, все
мы будзем разам і Беларусь пераможа. У гэтай вось Беларусі, якая пераможа, дзяржаўная мова якая і колькі? Беларуская. Адна. Беларуская, руская мова в статусе размоўнай, ніхто яе не прыціскае, людзі паміж сабой камунікуюць, калі ласка, па-расейску, як ім зручна, афіцыйна, дакументы, вся дакументацыя па-беларуску. Палітычны рэжым гэта што? Гэта прэзідэнцкая, парламенцкая, анархія, монархія, княства вялікае? Ну, хутчэй за ўсё, на пачатковым этапе, каб не атрымалася паўтора таго, што атрымалася ў Беларусі альбо ў Расіі, дзе дэмакратычны прэзідэнт паставіў прыемнікам КДБшніка, хутчэй ўсё гэта парламенцкая рэспубліка на пачатку. Люстрацыя? Абавязкова. У роўна беларуска-расійскай мяжы кракадзілаў запускаем ці каго іншага? Мы просто будзем разрываць усе пагадненні за гады Лукашэнкі, заключаныя з Расіяй, і вяртаць Канстытуцыю 94-го года. І ну навошта нам кракадыла? Ну як? Яны ж пабачаць самі, як і раней бачылі, якія дарогі. Яны пераязджаюць з Расіі з гэтых ямінаў з дарогі в Беларусь пераязджаюць. Яны ўсё пабачаць самі, дзе хто як жыве. Яны зараз прыязджаюць в Беларусь як сваю еўрапейскую частку Европы, Расіі. Вось. Эканоміка. Ну, эканоміка выцягне, я маю на ўвазе. Адзінае, што каб выцягнуць з-пад Расіі, то можа такі уплыў будзе за гэты час, што как бы не толькі расіяне будуць лічыць, што а гэта ж вот как бы рускія там неякасныя, ну вот это частка Расіі, і беларусы будуць таксама так. Ведаеце, у меня ёсць сваё нейкае бачанне, прадбачанне таго, адчуванне, што будзе. Будзе паўстанне ў Беларусі. Паўстанне будзе, калі народ беларускі дазнаецца праз нешта страшнае такое. І мы мелі прыклад, калі даведаўся беларусы даведаць пра курапаты, паўстаў БНФ. Мы даведаемся пра нейкі зверства лукашэнкаўскага рэжыма такія, што людзі папросту нават не адсюль стануць на дыбы ў Беларусі, нават не эканоміка, не калбаса. Магчыма, мы дазнаемся, як у 20-м годзе палілі зніклых у моргах крематорый на северном кладбище Ахоу-Ламон. Для чего? Где зніклыя людзі? Вось, магчыма, мы даведаемся, як па парках, па гарадскіх вешалі там Мікіту Крыцову, напрыклад, і будзе штосьці страшнае, і будзе паўстанне. І тады дыаспара і ўсе каліноўцы, хто тут, мы дапаможам, мы прыйдзем на дапамогу. Вось такое маё прадчуванне. А наконт таго, вось, зноў жа, вы, як заўсёды кажаце, нацыянальная гэта ідэя, калі сфармуляваць. Я для сябе гэта даўно сфармуляваў, гэта не мае словы. Песня вядомая беларуская такая ёсць. У меня 3 пункта. Бог, радзіма, воля. Вось. Бог. Гэта шмат якія рэчы, якія адбываюцца ў беларускім жыцці, мы не можам рацыянальна патлумачыць. Не можам рацыянальна патлумачыць гэтыя сцягі, знікаючыя з ніадкуль. Для мяне гэта цуд, то, што ў 20-м годзе пабачыў. Для мяне гэта такое нейкая праява Божага чагосьці такое для беларусаў. Радзіма, гэта зразумела, мы ніколі не здолеем, дзе б мы былі ні в якой эміграцыі, мы не станем ні палякамі, ні чэхамі, все равно застанемся беларусамі. Нашы дзеці таксама. Вось. Ну і воля, ну што, воля гэта галоўнае, што ёсць у чалавека. Таму 3 такіх слова. Вось такая нацыянальная ідэя ад Сержука Кідышкі. Бог, радзіма, воля. Дзякуй вялікі, гаспадар Сержук. Гэта ў знак падзякі ад праграмы Ідэя Х, Еўрарада і мяне асабіста. Так што, калі ласка, за волю, радзіму і Бога. За волю. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй вам вялікі. Заўсёды рады да вас завітаць і даеце магчымасць высказацца, і вялікі вам дзякую. Жыве Беларусь яшчэ. Жыве вечна.